цэнтры Рыма на плошчы Мадонны дэ Монці вось у гэтай царкве вісіць беларуская ікона. Усё пачалося з грушы. Грушы, якая расла ля мястэчка Жыровіцы пад Слонімам. У 1470 годзе двое пастушкоў, што пасвілі жывёл у лесе непадалёк, пабачылі дзіўнае зянне на верхавіне дрэва. Гэта быў маленькі каменны абразок Маці Божай. Пастушкі аднеслі яго свайму пану Александру Солтану. Той неўзабаве загадаў пабудаваць драўляную каплічку на месцы цудоўнай знаходкі. Пачаліся цуды вылячэння, паломніцтва, ікона стала знакамітай. І ў 1613 новы ўладар жыроўцаў Іван Мялешка пабудаваў каменную царкву, кляштар пры ёй і запрасіў уніяцкіх манахаў-базыльянаў на чале з Ісафатам Кунцэвічам. Менавіта гэты сюжэт можна пабачыць на гербе мястэчка. Пры Кунцэвічы кляштар жыроўцах забуяў, разросся і хутка стаў галоўным цэнтрам уніятаў Вялікага княства Літоўскага. Тым часам у Рыме папа Урбан VIII перадаў манахам-базыльянам царкву святых Сергія і Ваха. Пры царкве паўстаў кляштар і калегіум, а манахі туды прыехалі ў тым ліку і з жыровіцаў. Адзін з іх у прыступе суму па радзіме намаляваў на сцяне кляштара уяву абразу Божай Маці Жыровіцкай. Потым яе затынкавалі і забыліся пра яе год на 50, пакуль у 1710 цудоўным чынам не знайшлі падчас рамонту. Абраз выразалі са сцяны, перанеслі ў царкву і пачаліся цуды вылячэння, паломніцтва, ікона стала знакамітай. У 1730 арыгінальны абраз у Жыровіцах быў каранаваны з бласлаўлення папы Бенедыкта XIII, а рымскую фрэску рэпліку адрэстаўравалі і зрабілі з яе копію, якую адправілі ў Жыровіцы. Зараз яе можна пабачыць у касцёле ў Слоніме. Пасля падзелу Рэчы Паспалітай расійскі ўрад дашчэнту вынішчыў уніяцтва на Беларусь. Украінскім уніятам пашэнціла крышачку больш. На землях, што анексавала Аўстрыя, царква змагла не толькі захавацца, але і адыграла значную ролю ў развіцці украінскай нацыянальнай свядомасці. З 1970-го касцёл святых Сергія і Ваха належыць украінскай грэка-каталіцкай царкве. З'яўляецца галоўным храмам украінскіх уніятаў, што жывуць у Італіі.